Здаецца, той дом стаяў на ўскрайне месца, на вуліцы з цёплага пылу і плотаў драўляных, пад грушай вялікай, якая ўжо не радзіла, затое давала шмат цені ў летнюю спёку. Здаецца, той дом быў пабелены некалі вапнай, ля дому быў кветнікаў і злічоныя кветкі. На тле белых сценаў найлепей глядзеліся мальвы, навогуле мальвы заўсёды глядзяцца няблага. Здаецца, той дом меў блакітна-зялёныя дзверы, яго гаспадар з гаспадыняй былі ўжо вельмі старыя, яны гаварылі пра смерць і пра кветкі. У доме была цішыня і паўцемра. Здаецца, у доме былі мы не болей за колькі хвіліну, але калі выйшлі адтуль, то было ўжо цёмна. У цемры быў прывідны водар лілеяў і мяты, паблізу ў ваду гучна падала кропля. Пазней мы дарэмна чакалі апошні аўтобус на вуліцы з цёплага пылу і плотаў драўляных. Хацелі паліць, але ў нас не было запальнічкі. Хацелі вярнуцца ў дом, але нам не ставала нахабства.